Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, серада 13:00, ну крыху пазней па Беларусі, але тым не менш Павел Усаў, палітолог, кіраўнік Варшаўскага цэнтру аналіза і прагноза, сябра Вольнай Беларусі у нас у студыі. Прывітанне, Павел. Добрый день. Мне б хацелася, канешне, пагаварыць сёння пра апошнія навіны Беларусі, але хацелася б таксама зрабіць гэтую размову крыху большай, бо ну вось ёсць спакуса запытацца ў палітолага ўвогуле, куды каціцца гэты свет, да? Вось апошняя заява Трампа, да? Пра што яна сведчыць? Трамп выводзіць ЗША, ці правільней так сказаць, з Савета АОН па правах чалавека і перастае фінансаваць, напрыклад, БАПОР, арганізацыю, якая дапамагала ў сектары газа. Можна па-рознаму да гэтага ставіцца, але я так думаю, што, магчыма, праз пару гадоў мы ўжо будзем жыць у свеце, у якім няма АОН, таму што ЗША гэта адзін з грунтоўных спонсараў АОН, і без ЗША, мне здаецца, АОН просто не можа быць, у гэтай арганізацыі няма сэнсу. Што вы думаеце на гэты конт, Павел? Тут некалькі грунтоўных пытанняў. Першае такое філасафічнае, куды коціцца свет. Да. Так, я думаю, што на гэтае пытанне шукалі адказ усе, ад філосафаў да тэолагаў. Ад пачатку ўзнікнення цывілізацыі, і заўсёды свет, як людзям падавалася, стаіць на канцу свайго існавання, што ўжо здарыўся Армагеддон, што толькі вось трэба чакаць. Вось здарыцца. Так, вось здарыцца, і пра гэта пісалася ў Евангеліі ў адкрыцці Іоанна, пра гэта казалі Нострадамус і іншыя містыкі. Таму нічога надзвычайнага, нічога драматычнага зараз не адбываецца з таго, чаго не было ўжо ў нашай гісторыі. Праз вось увесь гэты час з'яўляліся і знікалі вялікія цывілізацыі, якія існавалі тысячагоддзі. Там рымская цывілізацыя, імперія Александра Македонскага, якая фактычна стварылася і развалілася за некалькі год, адна з самых вялікіх і магутных цывілізацый элінізма. Мангольская імперія, якая фактычна існавала ад Китая, так, ад Жоўтага мора да Адрыатыкі. Фармальна, яна не была ніколі такой кансалідаванай і цэнтралізаванай, якая знішчыла і цывілізацыю Кіеўскай Русі, якая знішчыла шмат цывілізацый Блізкага ўсходу. Тым не менш таксама распалася. І шмат іншых прыкладаў. Савецкі Саюз — гэта адзін з тых прыкладаў, які здарыўся літаральна з пункту гледжання гісторыі зусім недавно, 30 з нечым год. Гэта было велізарнай, як зараз Путін кажа, катастрофай для геапалітычнай, культурнай. Так, магчыма, для часткі гэта была трагедыя цывілізацыйнай. Для Пуціна асабіста, але для шмат каго, тым ліку для нас, гэта велізарны шанс для магчымасцяў, для развіцця, у тым ліку для нашай краіны. Таму, так, мы зараз для нас, бо мы перажываем гэты перыяд нестабільнасці, вайны ва ўкраіне, чаго мы не чакалі. Гэта, падаецца нечым надзвычайным. Эпоха турбулентнасці, эпоха непрадказальнасці, у пэўным сэнсе нечаканыя крокі Трампа і ў дачыненні да сваіх саюзнікаў, да бліжэйшых суседзяў. Агрэсія Расіі не толькі ў дачыненні да Ўкраіны, але нават да Захаду як такога, ўзрост уплываў Китая, які становіцца на сённяшні дзень адной з сверхдзяржавай, можна так сказаць, што ўжо існуе спаборніцтва і вельмі моцнае паміж Кітаем і Злучанымі Штатамі Амерыкі у кантэксце ўплываў. Вось вы ўзгадалі і амерыканскія фонды, USAID, іншыя арганізацыі, якія фінансавалі Палестыну, і з гэтага карысталіся баевікі Хамас, але не трэба забываць, што ў той аперацыі 7 кастрычніка мінулага
пазамінулага году вельмі актыўны ўдзел браў Кітай, усе гэтыя тэхналагічныя сродкі камунікацый, выведчыя дадзеныя, ўсё ішло па кітайскім і расійскім каналам, і тое, што некаторыя заходнія палітыкі не могуць зразумець, гэта, канешне, найбольш нам падаецца вялікай трагедыяй, бо мы, ось, як і журналісты, аналітыкі, разумеем, што ёсць сур'ёзныя пагрозы, што крыніца гэтых пагроз не толькі у леваліберальным падыходзе да шмат якіх праблем, якія вельмі шмат зараз крытыкуюцца, а не ў разуменні таго, што і хто ёсць вораг. І гэтае пытанне ўзнікла не сёння, не ўчора. Яно ўзнікла яшчэ на пачатку 20-х гадоў, прабачце, на пачатку 20-го стагоддзя, калі у такіх спрэчках, звязаных з міжнароднымі адносінамі, з міжнароднай палітыкай узнікла два падыходы. Адзін ідэалістычны падыход, а другі такі рэалістычны. Зараз яго вельмі часта цытуюць, рэал-палітык. І вось ідэалісты лічылі, што людзі рацыянальныя, што людзям трэба патлумачыць, што для іх дабро, і што яны не будуць імкнуцца да войнаў, да разбурэння, што яны будуць рацыянальна асэнсоўваючы, што гэта блага, што гэта вельмі небяспечна, што гэта разбурае жыцці, людзі будуць імкнуцца да пабудавання нечага лепшага. Рэалісты лічылі, што гэта немагчыма, што людзі розныя, што у людзей ёсць асаблівыя асабістыя эгаістычныя інтарэсы, і рацыяналізм тут далёка не асноўная праблема. Людзі па прыродзе сваёй ірацыянальныя, яны больш эмацыйныя, імі лёгка маніпуляваць. Вось гэты ідэалізм, ён перакачываў з 20-го стагоддзя, а праблемы ідэалізму з гэтага бачання нейкага такога рацыянальна-адукацыйнага асветніцкага падыходу, у выніку гэта прывяло да двух войнаў. Першай сусветнай вайны і другой сусветнай вайны, бо ідэалісты таксама думалі, што нерацыянальна, не можа ўжо пасля першай сусветнай вайны распачацца яшчэ другая сусветная. Тое самае я шмат разоў чуў пра ўварванне Пуціна ва Ўкраіну. Безумоўна. З рацыянальнага гледзяшча гэта проста было немагчыма. Я скажу так, і не толькі я, гэта кажуць усе і палітолагі, і міжнароднікі, што і Пуцін, і Гітлер, і Сталін, і Напалеон, яны заўсёды дзейнічалі з пункту гледжання уласнага рацыяналізму. Усе іх падыходы, усе іх разуменні сітуацыі былі абсалютна рацыянальнымі. Яны былі ўпэўнены, што іх стратэгія, іх падыходы будуць пераможнымі. Яны ацэньвалі адэкватна сітуацыю, сыходзячы з разумення міжнародных абставінаў, але планы проста не зрэалізаваліся. Гэта абсалютна рацыяналізм. Рацыяналізм толькі не той наш рацыяналізм, бо мы сыходзім з нашага рацыяналізма, які аснованы на цвярозным сэнсе. Нам падаецца цвярозны сэнс, навошта гэтая вайна, каму яна патрэбна. У Расіі, у Пуціна, у Сталіна, у Гітлера быў свой рацыяналізм. І ацэнку яны таксама давалі рацыянальна, яны былі ўпэўнены ў тым, што яны перамогуць за 2 тыдні, так, што Захад проста рассцеліцца, яны разумелі той рацыянальны падыход Захаду, ідэалістычны рацыянальны, якія лічылі, што нам не патрэбна вайна, што трэба дамаўляцца, што перамовы гэта самы лепшы механізм для пазбягання вайны. І з пункту гледжання з гэтага ідэальнага рацыяналізму яны таксама ідуць на нейкія уступкі адносна Пуціна, што вось гэтыя перамовы нейкія патрэбны, што не трэба Украіне даваць неабходныя колькасці зброі, бо гэта прыводзіць да пашырэння канфлікту. Як гэта прыводзіць? Гэта нам падаецца нерацыянальна. А ім падаецца, што гэта вось галоўная мэта пазбегнуць вялікай вайны. Але калі яны дзейнічаюць з гэтага ідэалістычнага бачання, частка ідэалістычна нерацыянальнага, гэта прыводзіць якраз такі да пашырэння вайны, як гэта было з Гітлерам, што фактычна рэалісты і тлумачаць. І тут наступны такі важны момант, вось гэты нерацыяналізм, як ідэалізм у пэўным сэнсе, канешне, ён перажывае зараз сур'ёзны крызіс з прыходам Трампа да ўлады. Была ў межах міжнародных адносінах такая канцэпцыя, якая была распрацавана яшчэ ў 50-60-е гады Карлам Дойчам,
пра супольнасць бяспекі. Так, яна базавалася на тым, што дэмакратычныя краіны і дэмакратыя спрыяе памяншэнню канфліктаў у свеце. І прынамсі, дэмакратычныя краіны самі з сабой не ваююць. І дзякуючы гэтаму ствараецца супольнасць бяспекі, дэмакратычная супольнасць, якая характэрна была для заходняй цывілізацыі, ліберальнай цывілізацыі. І, безумоўна, вось гэты падыход да сённяшняга дня, ён працаваў у тым кантэксце, што гэтая заходняя цывілізацыя існавала з большымі ці такімі, ну, скажем так, палітычнымі маленькімі крызісамі ці пэўнымі канфліктамі, яны заўсёды будуць, але існавала ў гармоніі, не было ніколі напружанасці у адносінах. Заўсёды была нейкая агульная мэта, прынамсі супрацьстаянне Савецкаму Саюзу, потым пабудаванне развітай эканамічнай палітычнай супольнасці, гэта еўрапейскі звяз, суадносіны паміж Злучанымі Штатамі і Канадамі, і казалася, ўсё, пытанне вырашана, што гэта найлепшая мадэль для развіцця ўсяго свету. І таму адсюль выходзіла вось гэты прагматычны падыход, таксама Злучаных Штатаў Амерыкі, калі у вас няма дэмакратыі, то мы ідзем да вас, так? Такі анекдатычны падыход, што гэтая мадэль будзе працаваць і ў іншых грамадствах, у тым ліку і мусульманскім. Это не таксама вось гэта ідеальны рацыяналізм, што ну для нас гэта, мы ж паглядзіце, што такой мы свет збудавалі, гэта лепшае таксама для вас. Гэта нерацыянальны падыход, так не працуе. Пра што ўвесь час казалі рэалісты, што нельга насоўваць адзіны паттерн ці шаблон для ўсіх цывілізацый, бо мы ўсцяж розныя, і нават у свеце дэмакратычным мы розныя. І Трамп фактычна змяняе вось гэтую парадыгму. Вось гэтая супольнасць бяспекі, якую будавалі больш за 50 год еўрапейцы і перш за ўсё амерыканцы, бо і план Маршала, і ідэя стварэння еўрапейскай супольнасці эканамічнай, гэта былі амерыканскія ідэі, ліберальныя ідэі, яны, дзякуючы ім, вось пабудавалі, фактычна паклалі аснову для еўрапейскага звязу. Хаця ідэі, канешне ж, фарміраваліся і перш за ўсё еўрапейскай філасофіі, там Кант, Сен-П'ер Абат, які першы ввогуле канцэпцыю прапанаваў у 17-18 стагоддзі Лігі нацый, так, такой супольнай нейкай рэспублікі. Усе гэтыя ідэі былі якраз такі народжаны заходняй цывілізацыі. А Трамп з такім, ну, я не ведаю, што гэта ягонае ўласнае бачанне палітыкі, ягоная ўласная філасофія, што працуе права моцнага, што ЗША дыктуе умовы, і гэта правакуе упершыню за шмат вось дзесяцігоддзяў такое абвастрэнне. Хаця крытыка дачынення ідыан заўсёды была, безумоўна, яна фінансуецца з Злучанымі Штатамі Амерыкі, і была крытыка і патрабаванне рэформаў, але лепшага на сённяшні дзень, на жаль, стварыць, ну, мы будзем не ў стане. Захад можа стварыць уласную арганізацыю Аб'яднаных Нацый, так, уласную структуру, якая будзе навязваць палітыку ці бачанне бяспекі ўсяму свету, але каб гэта была эфектыўная міжнародная арганізацыя, якая б вырашала сур'ёзныя крызісы, я думаю, такога наўрад ці зараз можна пабудаваць. Не, ну калі Захад створыць сваю арганізацыю Аб'яднаных Нацый, Кітай сваю, яшчэ хто-небудзь сваю, то гэта ўжо будзе не арганізацыя Аб'яднаных Нацый. Так гэта было заўсёды. Разумееце, заўсёды светам кіруюць інтарэсы дзяржавы, вялікіх дзяржаў, палітычных групаў. Такія структуры існавалі заўсёды, ценевыя структуры, міжнародная... Адна справа гэта ценевыя структуры, а іншая справа ўсё ж такі ААН, якая, ну, худа-бедна, але там все сустракаюцца. Так, ну, канешне, кожны з трыбуны... Гэта хутчэй пляцоўка для дыскусій, так, і для выражэння публічных пратэстаў, бо ўсё ж такі міжнародная грамадская апінія, так, супольнасць, яна як псіхалагічна аказвае нейкі ўплыў, як, напрыклад, у перыяд карыбскага крызісу, калі менавіта на пляцоўцы Рады бяспекі, калі увесь час Савецкі Саюз сказаў, што мы за мір, мы не хацім эскалацыі, а потым паказваюць здымкі, што там ядзерная зброя. Канешне, вось гэта паўплывала на
нават на саюзнікаў Савецкага Саюзу. Таму у сэнсе фарміравання, у сэнсе механізмаў кіравання мысленнем міжнароднай супольнасці гэта важны інструмент. У практычным сэнсе, ААН, магу памыляцца, але з таго, што я не ведаю, не вырашыла ніводнага сур'ёзнага крызісу. Апошнім часам вось гэты мем Тимор, выказваем заклапочанасць, да? Так, это заўсёды была заклапочанасць. І, канешне, там і ў перыяд існавання двух палюсоў савецкага камуністычнага блока і заходняга, заўсёды ААН была пляцоўкай такіх гульняў. За гэтымі гульнямі рэалізоўваліся рэальныя інтарэсы. Уваход у Афганістан, вайна ў В'етнаме, карейская, там, это пачаткі холоднай вайны, крызіс у Чэхаславакіі, крызіс у Венгрыі. Гэтая арганізацыя не магла ўплываць на сітуацыю якраз такі, якая развівалася ўнутры блоках. Той самы чылійскі крызіс і гэтак далей. Стварыць такі механізм, які мог бы паставіць на калені там, ці вырашыць пытанне той жа Украіны, так, быў не ў стане. Ні арганізацыя там, ні АБСЕ, ні іншыя структуры, нават НАТО. Нават НАТО не ў стане вырашыць сур'ёзных праблемаў, якія звязаны з бяспекай уласнай арганізацыі, бо ўсё ж такі вайна ва ўкраіне гэта выклік для Еўропы, для краін НАТО, і гэтае дзеянне Расіі гэта вельмі небяспечна. І, на жаль... Добра быць арганізацыяй Аб'яднаных Нацый у ціхі спакойны час, калі все жывуць у міры і вырашаць ніякіх праблем не трэба. Ці быў такі час, у прынцыпе, да? Не было такога часу, ніколі ў нашым... калі пачынаецца канфлікт рэальныя, гарачыя, высвятляецца, што ніякага аб'яднання, можна сустрэцца і пагаварыць, да? Але вось так, каб супольна взяць, сесці і вырашыць нейкую праблему. Немагчыма вырашыць супольна праблему, бо ў Расіі свае інтарэсы. Пуцінаўскай Расіі свае інтарэсы. Яны выкарысталі пляцоўку ААН вельмі паспяхова у вайне з Грузіяй. Фактычна яны там дамінавалі. У першай вайне з Украінай, з анексіяй Крыма, з вайной на Донбасе. І, канешне, вось тая апошняя вайна ўсё ж такі паказала, наколькі Украіна вельмі актыўна супрацьдзейнічала гэтай прапагандзе і дыпламатыі расійскай на міжнароднай арэне, бо дыпламатыя гэта адзін з ключовых інструментаў гібриднай вайны, гібридных уплываў. А з прычыны таго, што ідэалагічна сам Захад не кансалідаваны, бо ёсць уплыў, вельмі вялікі уплыў левых арганізацый, неомарксізм, неосацыялізм, антылібералізм у сэнсе эканамічным нават, антыкапіталізм. Вельмі шмат тых арганізацый, якія былі створаны за часоў СССР, міжнародная арганізацыя моладзі, там, міжнародная там, фонд міра савецкі, яшчэ ў савецкія часы, міжнародная арганізацыя жанчын, яны ўсе прарасейскія, яны ўсцяж з'яўляюцца інструментамі ўплываў на міжнародную думку, асабліва на моладзь, бо моладзь у Еўропе, яна збольшага сацыялістычная, яна сацыяльна накіраваная. Гэта, канешне, прычына шмат якіх крызісаў, эканамічнага крызісу 2008 году, і ковіду, і нейкай такой адчування непатрэбнасці, бо вельмі вялікае спаборніцтва на рынку працы. Я ведаю шмат кейсаў, калі людзі з доктарскай степенню працуюць там дзесьці ў Еўропе, як у рэстарацыі, як там кельнеры, бо не запатрабаваныя. А Еўропа, яна, так скажем, левай, прасавецкая яна была з часоў там, пасля другой сусветнай вайны. Цэлая плеяда філосафаў, Фуко, Сартр, новыя левы, Маркуза. Гэта былі сацыяльна арыентаваныя, яны былі вельмі моцна прарасейскія. Кажуць жа, што калі табе 20 і ты не камуніст, у цябе няма сэрца, але калі табе 40, а ты камуніст,
у цябе няма мазгоў. Ну, я лічу, Ну, калі як бы, табе- гэта, калі конечно. табе 20, і ты не беларускі нацыяналіст. Ну, у нас своя. Сябры, мы ў жывым эфіры. Павел Усаў, як дысцыплінаваны эксперт, акуратна адказвае роўна на тое пытанне, якое я задаў, а я вось меў неасцярожна задаць такое глобальнае пытанне, да, куды каціцца свет. Я, канешне, меў на ўвазе нейкія больш дробныя аспекты, і Павел, ну, раз-пораз ён падышоў да адказу на гэтае пытанне. Вось гэты эгоізму матывацыі палітычных лідараў сусветных, да? Вы пералічылі там Наполеона, Сталіна, Гітлера, вось Пуціна, да? А Трамп, на вашу думку, ён працягвае гэты шэраг вось лідараў, якія думаюць, ну, мысляць, да, менавіта вось так. Мне здаецца, што праз адказ на гэтае пытанне мы можам, ну, наблізіцца да разумення таго, у якім свеце мы будзем жыць заўтра, да, з ан ці без ан. Ну і вось другое пытанне наўздагон. Вось гэты дэмарш, да, з Бапор. Гэта які месседж Трамп дае свету, да? Я вось, ну, уже зразумеў, што, ну, хутчэй за ўсё не, ан застанецца. Гэта не месседж типа ан больш не патрэбна, мы выходзім там, перастаем фінансаваць, да? Гэта ўсё ж такі нешта менш глобальнае, што ўкладаецца, відаць, у шэраг таго, што з вось гэтай замарозкі праграмы адразу быў выключаны Ізраіль, да? То бок все замарожваем, а Ізраіль это асобны выпадак, да? І вось Бапор, вы згадалі 7 кастрычніка 23 года, ёсць жа інфармацыя пра тое, што шэраг супрацоўнікаў гэтай агенцыі ААН, ну, быў сярод тых, хто атакаваў Ізраіль наўпрост, да, вось сярод гэтых баевікоў. Гэта вось такі месседж, да? Мы больш не падтрымліваем, ну, нешта увогуле такое дзіўнае, звязанае наўпрост там з тэрарызмам, да, а не глобальны накшталт адыходу ад ААН і перапісванне гісторыі ў прынцыпе. Я думаю, такая праблема ўжо ў гісторыі была. Гэта праблема крызісу імперыі, ліберальнай імперыі. Такая праблема была з Великабрытаніяй. Так, трошкі, канешне, гістарычны кантэкст іншы, але гэта было якраз перад другой сусветнай вайной і пасля другой сусветнай вайной, калі цэлы шэраг і філосафаў, і дыпламатаў, і палітыкаў лічыла, што Нямецчына... Всё добра? Так. Коллеги наши за дзвярэй там шумяць. Што Великабрытанія, ну, павінна адмовіцца ось ад такой імперыі, якая там пільнуе парадак сусветны, так, павінна на сябе несці там цяжар вырашэння крызісаў, тым больш, што гэтыя крызісы часам невырашальныя, і неабходна дэмакратызацыя, адмаўленне ад сваёй прысутнасці, што фактычна было зрэалізавана пасля другой сусветнай вайны, тым больш, што велізарны цяжар вядзення вайны таксама лёг на плечы Великабрытаніі, імперскай Великабрытаніі. У фінансавым плане гэта была цяжкая для Великабрытаніі вайна, і больш таго, уплыў на вось гэтую лібералізацыю і адмаўленне калоніі у Великабрытаніі узамен за крэдыты аказвалі Злучаныя Штаты Амерыкі і перш за ўсё Рузвельт, што вельмі моцна абурала брытанцаў, але яны не маглі адмовіцца, бо патрабавалі ўсё ж такі вялікіх уліванняў дзеля таго, каб, ну, выйсці з наступстваў вайны. І зараз, я думаю, што ў плане філасофскім, у плане палітычным Злучаныя Штаты Амерыкі перажываюць тую ж самую праблему. Яны фактычна з'яўляліся той дзяржавай, якая на сябе несла адна фактычна цяжар супрацьстаяння з Савецкім Саюзам, так, падтрымкі захаду, падтрымкі міжнародных арганізацый. Гэта вялікія ўліванні. І Трамп, ну, думаю, зараз праводзіць такую палітыку ізаляцыянізма, што мы павінны заняцца там уласнымі праблемамі, уласнай сітуацыі, вырашэнне пытанняў злачыннасці, наркатрафіку і гэтак далей. А з іншага боку, ён лічыць, што прыйшоў час, каб іншыя краіны захаду і перш за ўсё еўрапейскі звяз узялі на сябе таксама адказнасць за
за сусветны ліберальны парадак, што яны не павінны быць выключна у плане у сэнсе бяспекі датаванымі. Яны павінны забяспечыць вось гэтую і абарону і уласную бяспеку самастойна, а не глядзець там на Расію, не нейкія тайныя дамовы заключаць эканамічныя, жыць коштам Расіі і уласна свой вайсковую прамысловасць, сваё войска фактычна пра яго не дбаць і адмовіцца ад пытанняў, звязаных з утрыманнем уласнай бяспекі, гэтай мультикультуралізм і гэтак далей. Тым больш, што, канешне, уплывы вось гэтай новай хвалі левых, зялёных, якія лічаць, што свет жывець у іншую эпоху, што ўжо мы тут фактычна ў палітычным раю, нам не патрэбна войска, нам не патрэбна ўзбраенне, трэба разбройвацца. Дарэчы, вось гэты пасыл разбройвайцеся, не трэба армія. Гэта пасыл, які падтрымліваў увесь час Савецкі Саюз, так? І потым Расія, што мы не ствараем пагрозы, але сістэма бяспекі аслабівае, а расійская ўзмацняецца, еўрапейская аслабівае, яны маюць іншыя механізмы, іншыя ўплывы. Думаю, што гэта можа быць адна з прычын, чаму Трамп так радыкальна ставіць пытанне: давайте разам, як вось гэтая цывілізацыя захаду, возьмем на сябе цяжар вось звязаных з пытаннямі бяспекі. Вось гэта USAID, так, велізарны дзяржаўны фонд, які быў створаны ў 1961 годзе Кеннеді, які павінен, гэта другі план Маршала, можна так сказаць, для развіцця краін у свеце. Пасля вайны, гэта ўжо пра працяг. І бюджэт вось апошнюю, так, складае каля там 50 мільярдаў долараў. Бюджэт Беларусі 14 мільярдаў, так. Можна сабе ўявіць, які гэта агромісты цяжар таксама для такой вялікай дзяржавы, як ЗША. А хто можа пахваліцца нават з еўрапейскіх краін, што існуе такі фонд, велізарны фонд, які б дапамагаў развіццю там краінаў трэцяга свету. Канешне, яшчэ гэтым займаецца ІАН, і тут таксама думаю, што ёсць пэўнае не да канца добрае разуменне Еўропы. Еўропы як адзінага геапалітычнага арганізму не існуе. Гэта не ЗША, дзе прыйшоў Трамп, прыняў рашэнне, все, з гэтымі мы нафту замаражваем, уводзім тарыфы, і такі дэкрэтамі сваімі фактычна пачынае змяняць канфігурацыю міжнародных адносін. У Еўропе так не працуе. Венгрыя заблакавала дапамогу. Фіца там сказаў, што мы не будзем нічога рабіць, каб Украіна... Не падпішам там загароды. І ўсё. І крызіс. А асобныя краіны, нават Нямецчына, яны не ў стане несці такі ж цяжар, прабачце, бяспекі за ўсю Еўропу. Там Великабрытанія, як асколак імперыі. Толькі агульна, вось, не кансалідуючы, магчыма, Трамп і жадае падштурхнуць ускосна. Не думаю, што гэта ягоная мэта, але ускосна вось гэтыя дзеянні могуць падштурхнуць захад для стварэння агульнай уласнай цэнтралізаванай сістэмы бяспекі, уласнай арміі, войска, бюджэта вайсковага агульнага, на кшталт ужо Злучаных Штатаў Амерыкі, калі ўжо гэта будзе не канфедэрацыя, а федэрацыя. Але разам з гэтым у самым жа еўрапейскім звязе даволі шмат цэнтрабежных сілаў, якія не жадаюць. Трамп, ён таксама даводзілася чытаць, што ён хоча Еўропу неяк стымуляваць да больш актыўных дзеянняў, неяк ее, ведаце, па шчаках так палупіць крыху, да, типа, адзіная праблема. Прачніцеся, давайте, як бы. Гэта, безумоўна, вось гэты выклік, які створаны быў Расіяй, павінен быў бы падштурхнуць для больш радыкальных дзеянняў. Але паглядзіце, 3 гады вайны, але нейкай уласнай еўрапейскай сістэмы бяспекі, там, вайсковай, не створана. І колькі было прыкладаў скандалаў, калі нават з высокіх пасадаў, там, Бундесвере, там, у Аўстрыі дыпламатычных выцякае інфармацыя пра вельмі такія
важнае пытанне бяспекі, стан войска, стан дапамогі, гэтак далей, што сведчыць пра тое, наколькі прасякнута ўся гэтая прастора вось гэтым альбо пацыфізмам, так, квазіпацыфізмам, альбо агентамі ўплыву ввогуле інфільтраваная Расія. Я ўжо не кажу пра такой інтэгральную сістэму бяспекі. Ўсё, безумоўна, увесь цяжар бяспекі Еўропы кладзецца на плечы НАТО. А гэта фактычна Злучаныя Штаты Амерыкі. Але з іншага боку, гэта ўжо і ёсць адказнасць ЗША, бо ЗША сваёй філасофіяй Божай выбранасці, якая яшчэ сфарміравалася там у 19 стагоддзі, што менавіта ЗША з'яўляюцца такім факелам цывілізацыі, нясення дэмакратыі, прынцыпаў пратэстанцкай этыкі і гэтак далей. Яны за гэты маніфест стварылі, так, і дзякуючы ім 2 вайны былі фактычна выйграныя. Там Першая сусветная вайна, Другая сусветная вайна. І зараз адмаўляцца ад той місіі, якая была ўскладзена самой філасофіяй палітычнай Злучаных Штатаў Амерыкі, той же Кісінджер пісаў пра гэта. Ну, гэта ж уводзіць у шок. Ну, мы не можам, вы не можаце зараз зняць з сябе адказнасць. Вырашыць гэтае пытанне з Украінай, проста заключыўшы з Пуцінам дамову. Гэта фактычна стварэнне велізарнай праблемы на перспектыву. І мне падаецца, тут не ўсё у сэнсе нават саміх інтарэсаў Злучаных Штатаў Амерыкі прадумана, бо калі вы саступаеце з гэтых ключовых стратэгічных элементаў, вы даеце магчымасць такім краінам, як Кітай, чуць сябе больш упэўненымі. Это тое, што я вось нават у сэнсе дапамогі USAID, замарозкі гэтай дапамогі, гэта нават не колькі эфект рэальны, так, колькі эфект псіхалагічны. Гэта я параўноўваў як такі выхад, які быў зроблены Байденам з Афганістану ў 2021 годзе. Па сутнасці гэта выглядала як уцечка, так, што проста ўсё пакідалі, людзей кінулі, ўсё ўзбраенне кінулі і беглі за два тыдні там Талібан ўсё тую інфраструктуру, якая стваралася 20 год, у якую былі ўбуханы мільярды даляраў, яны просто захапілі і зараз фактычна ствараюць рэгіянальную пагрозу, во што Афганістан пераўтварыўся. Гэта фактычна фундаменталісцкая дзяржава, а раней ці пазней гэты фундаменталізм будзе ўжо выходзіць па-за межы самога Афганістана. Гэта ўжо проста псіхалогія і уласна ўнутраны інтарэс. І такія дзеянні на сённяшні дзень, яны, канешне, інспіруюць, натхняюць і Кітай, бо гэта падкрэслівае ў пэўным сэнсе слабасць, сыход з імперскіх нейкіх пазіцыяў. Я хочу падкрэсліць, што ў гэтым кантэксце імперыялізм гэта не нешта такое негатыўнае. Это, па сутнасці, форма дамінацыі. Яна ў чалавечай цывілізацыі была і будзе заўсёды. Зараз, калі сыдзе амерыканскі імперыялізм, будзе кітайскі імперыялізм. І ён ужо настолькі свае шчупальцы, так, мацкі гэтае распаўсюдзіў, ён прысутны паўсюль. Я маю на ўвазе кітайскі імперыялізм. Ён яшчэ не мае такога агрэсіўнага характару, бо Кітай не ўключаецца ў нейкія канфлікты, але вось першая кропка гэта Тайвань, другая кропка гэта Палестына, стварэнне такіх вогнішчаў напружанасці. І ў Злучаных Штатах гэта павінны разумець. Ці разумеюць гэта? Мне на сённяшні дзень цяжка сказаць, бо калі б Трамп хацеў бы імгненна вырашаць пытанне Украіны, то не трэба было б гэта расцягваць на 100 дзён. Трэба было просто паставіць пытанне рубам, паказаць, што мы туды прасоўваем далей, фінансуем Украіну далей, туды ввозім узбраенне, і наша прысутнасць там будзе ў 100%, калі вы не пагодзіцеся на нашы ўмовы. Канец, кропка. Вось так трэба вырашаць з такімі людзьмі, як Пуцін, пытанні, а не расцягваць і потым і не мець нават формул. У гэтым сэнсе вось мне гэта трошкі незразумела, і я
якраз таки крытычна, бо 100 дзён, што 100 дзён для Украіны, што такое 100 дзён для Украіны, гэта далейшае аслабленне, асабліва зараз, калі мы бачым, як Расія імкнецца максімальна пашырыць тэрыторыі, якія захопліваюцца. 100 дзён гэта тысячы людзей забітых, тысячы вайскоўцаў, вялікія фінансавыя страты. Пытанне, вы хацеце Украіну аслабіць, каб яна была больш размоўнай і пагадзілася з той формулы. Ці вы хацеце Расію аслабіць? Калі вы хацеце аслабіць Расію, каб яна сыходзіла са слабых пазіцыях на перамову, дайце ўзбраенне, усё, што ёсць. Ну, добра, што там зараз 1000-фунтовыя там гэта кіраваныя бомбы, але гэта недастаткова. Час сыходзіць, трэба там па зубы настолькі ўзброіць, каб нават дазволіць бамбіць ракетамі па інфраструктуры расійскай. То, што Трамп гэтага не робіць, гэта значыць, што ён усё ж такі працягвае ў пэўным сэнсе сыходзіць з той сістэмы уладкавання свету, якая была да таго. То бок ён робіць радыкальныя крокі, але ўсё ж такі гэта сістэма нейкіх дамоваў у яго ў галаве. Вось нейкая ўсё ж такі рацыяналісцкая сістэма, да? Пасадзіць, вы не хочаце сядаць за стол перамоваў, мы вас там выкруцім рукі, вам таксама выкруцім рукі, всех пасадзім за стол перамоваў і як бы дамовімся. Ну, каб выкруціць рукі, трэба прадэманстраваць сілу. Так, прадэманстраваць гатовасць, менавіта гатовасць ужо нават зараз размаўляць з пазіцыі сілы. Цікава, што, мне здаецца, вельмі слушная думка, Павел. Я зараз злавіў сябе на думцы, што ў дачыненні Расіі то Трамп нічога асабліва не зрабіў, здаецца. Ну, вось мы ведаем, што Канаду, Мексіку, там Кітай абклалі дадатковымі тарыфамі, цяпер спынілі іх там на месяцах і так далее. А што зроблена, каб Расія пачала адчуваць сябе больш слабой? Ну, вось гэта так. Нават у галаву нічога не прыходзіць. Можа, я нешта прапусціў, як бы, да? Пакуль што, канешне, нічога, бо Трамп ідзе у канве той праграмы, якую ён задэклараваў. Мы скончым з вайной, то бок не эскалацыя. Ён не імкнецца да эскалацыі, бо як? Мы ж тут абяцалі скончыць, там мірная перамова, як я буду зараз ужо вось ісці на эскалацыю. То бок тое, што ён сказаў, што мы там вось пытанне паставім з Канадай, пытанне з мігрантамі, ён ідзе якраз такі у рэчышчы таго, што ён такі дэклараваў, што там Пуціна я ведаю, ён такі неблагі лідар, мы можам з ім дамовіцца. Вось і у канве з гэтай псіхалогіі дамоўленасцяў ён не жадае размаўляць мовай ультыматуму. У дачыненні да Украіны, на жаль, гэта прысутнае. Што мы тады скароцім дапамогу. У Расіі гэтага дачынення да Расіі гэта няма. Акрамя абстрактных, што мы дадзім столькі зброі, сколькі вы дадзіце зброі? Так давайце ўжо, каб былі роўныя ўмовы, і калі вы жадаеце там дасягнення перамоў, пытанне якіх вы хацеце перамоў, што вы хацеце гэтымі перамовамі дасягнуць, скончыць вайну, а якім коштам? Бо калі вы скончыце вайну коштам Украіны, гэта азначае, што Расія перамагла, а вы прайгралі. Не азначае заканчэнне. Абсалютна. Азначае паузу на накапленне Расіі новых сілаў. Канешне, калі мы нават паглядзім тое, што Расія здабыла за гэтыя 3 гады, акрамя тэрыторыі Украіны і знішчэнне дзяржавы, яна нішчыць дзяржавы, 2 сатэліта у еўрапейскім звязе, Венгрыя, Словаччына, Балгарыя. Незважаючы ні на што дэманструюць вернасць. Просто Грузія, нягледзячы на пратэсты, так, Беларусь ужо цалкам фактычна ў геапалітычным плане праглынутая Расіяй. І шмат прарасійскіх левых, крайне правых радыкальных арганізацый у самой Еўропе. Вось калі мы бачым захады Трампа наконт Грэнландыі, да, напрыклад, да, і наконт Панамскага канала, калі мы бачым захады Кітая наконт Тайваня, там все больш радыкалізуецца рыторыка, мне здаецца, уже абмяркоўваецца, калі ўжо Кітай нападзе на Тайвань і далучыць яго да Кітая.
гэта азначае, што мы вяртаемся ў час такога перадзела, якога яшчэ не было. Калі моцная дзяржава у сваіх інтарэсах эгоістычных, можа нешта забраць у слабой. Калі слабая дзяржава, каб ёй захоўваць сваю тэрытарыяльную цэласнасць і адносны суверэнітэт, мусіць прасіць заступніцтва ў моцнай. То бок такі, не феадалізм, не ведаю, не сярэднявечча, Гэта было заўсёды. Пра тое, што з чаго я пачынаў, пра тое, што ўвесь час пісалі рэалісты ў адносінах, у дачыненнях міжнародных. Дзяржавы дзейнічаюць як людзі, сыходзячы са сваіх эгоістычных інтарэсаў, і сыходзячы за свайго разумення бяспекі, што ім больш гарантуе бяспеку, а што менш гарантуе. Плюс яшчэ і, канешне, разуменне і філасофія палітычных элітаў. Зараз мы жывем... Праблема філасофіі палітычнай і тэорыі міжнародных адносінаў на Захадзе была якраз таки звязаная з тым, што на іх думку ідэя лібералізму перамагла. Перамагла камунізм, і зараз ужо нішто не можа стварыць ідэалагічнай альтэрнатывы для ліберальнай ідэалогіі. Насамрэч, нават амаль усі аўтарытарныя краіны, нават посткамуністычныя, неокамуністычныя, у сэнсе унутраных эканамічных адносінах існуюць на ліберальных рынкавых механізмах. Таму яны развіваюцца. Ім не патрэбна дэмакратыя. Ім дастаткова рынкавыя адносіны, і іх стан эканамічнага развіцця будзе амаль такі ж не ў маштабных аспектах, прынамсі сярэдні, на сярэднім узроўні, такі ж, як і ў Еўропе і Злучаных Штатаў Амерыкі, а нават і лепей. Нават вазьміце сярэднестатыстычнага беларуса, яго айфоны, машыны, рынкавы сацыялізм. Недзе я гэта чуў. Гэта можа быць так. У ідэалагічным плане рынкавае, там эканамічным рынкавае развіццё, а ў палітычным сацыялізм у сэнсе кантралявання, я б назваў гэта аўтарытарны лібералізм, не я, это ўжо шмат хто на Захадзе гэта абумоўлівае. Але разам з гэтым аўтарытарныя вось гэтыя дзяржавы, іх асноўная філасофія на антылібералізме заходнім. То бок яны прымаюць вось гэтыя эканамічныя адносіны рынкавыя, бо разумеюць, што гэта найбольш эфектыўны рынок, і ён больш эфектыўны, чым дзяржаўнае планаванне, якое прывяло да калапсу Савецкі Саюз, там прывяло да рэформаў у Кітаі, які якраз такі дзякуючы, як яны казалі, там адна ідэалогія, две сістэмы. Это адносна Гонконга, але у сэнсе Дэн Сяопіна гэтых рэформаў яны прывялі да ўвядзення рыначных адносін у Кітаі, і гэта падштурхнула, узняло Кітай на велізарныя вышыні. Я на свае вочы бачу, наколькі там тэхналагічна, то вось гэта асабліва ўсходняя частка развітая, якія там камунікацыі, там як цягнікі, просто гэта уводзяць у шок, і гэта ўсё ў апошнія 20 год зроблена. Нават Еўропа шмат у чым адстае, калі мы паглядзім на развіццё інфраструктуры Кітая і тэхналогій. Але уся іх філасофія, у Кітая асобая філасофія, яна там канфуцыянства, камунізм, але асноўнае, яны будуюцца на антызаходняй філасофіі, што Захад гэта заўсёды пагроза нашым інтарэсам. У Расіі тое ж самае. Расія, яна ўжо ў купу скінула ўсё, там і камунізм, і Данілеўскага Расія і Захад, што Расія заўсёды антызаходняя, Захад імкнуўся яе знішчыць. І яны сыходзяць са сваіх так ідэалагічных і варожых уласных інтарэсаў, забеспячэння інтарэсаў дзяржавы, бо гэтая дзяржава ў тым аспекце, у якім яна існуе, забяспечвае іх уладу. Таму яе трэба пашыраць, вынішчаць знешніх ворагаў, і плюс яшчэ маніпуляваць уласным грамадствам. Вы не так багата заможна жывеце, у вас там ліфты не працуюць, няма ремонтаў, гэта Абама вінаваты, там Байден і Трамп. Вось мы зараз іх пераможам, і вы зажывеце як у раю. А вось Беларусь у гэтым старым новым свеце, яна атрымліваецца ізноў у шакаладзе. Ужо Лукашенко знайшоў сабе магутнага заступніка,
перамагчы, якога, ну, прынамсі, складана. Всім зразумела, што калі што, Путін впішацца, да, так ці інакш. І, ну, все, значыцца, як бы свет прайшоў той перыяд, пра які вы казалі, калі дэмакратычныя краіны самі з сабой не ваююць, не прад'яўляюць адна адной нейкіх тэрытарыяльных прэтэнзіяў ад гэтай сістэмы Карла Дойча, так, ідзе такі павольны адыход у бок эгаізма, у бок такога новага рацыяналізма, рэалізма, так, а у Лукашэнкі все нормально. І зноў жа вось мы разважалі пра заканчэнне вайны, гэта, конечно, адна з топавых тэмаў, ну, апошніх некалькіх гадоў, да, але заканчэнне вайны як паўза, яно не спыняе вось гэтую эканоміку імпартазамяшчэння так званага, да, якая забяспечвае расійскі ВПК, які не будзе спыняцца, атрымліваецца, да, то бок будуць кампенсавацца запасы, якія былі выдаткаваны на вайну, да, будуць кампенсавацца, будуць новыя стварацца ўзбраенні для наступных аперацый, да. Атрымліваецца, што з усіх бакоў вось у той сітуацыі, у тым, ну, нейкім змяніўшымся свеце, сканфігураваным па-новаму, Лукашенко в шакаладзе. Для выжывання Лукашенка і для выжывання рэжыму ягонага персаналістычнага, безумоўна, ўсё складваецца вельмі добра. Для інтарэсаў Беларусі, для нацыянальных інтарэсаў дзяржавы ўсё складваецца вельмі кепска. Бо, як я і казаў, асноўная мэта і палітычных эліт, і самой дзяржавы, так, і грамадства — гэта выжыванне, гэта ўласная бяспека, экзістэнцыяльнае існаванне. Беларусь як самастойная дзяржава, незалежная дзяржава ўзнікла ў 90, нарадзілася ў сэнсе вось як прадукт у 91 годзе, і як бы мэтай існавання дзяржавы было забеспячэнне сваёй незалежнасці, стабільнасці унутранай палітычнай. Мы гэтага не зрабілі. Прыйшоў Лукашенко да ўлады і пачаў гэтую незалежнасць, стабільнасць, бяспеку прадаваць Расіі дзеля таго, каб утрымацца пры ўладзе, не развіваць, не ўзмацняць бяспеку, бо ўзмацніць бяспеку, узмацніць незалежнасць можна выключна на унутранай энергіі грамадства. А гэта унутраная энергія грамадства, яна бярэцца з нацыянальнага духу. Бо толькі народ, нацыя можа забяспечыць існаванне дзяржавы, ну, калі яе не захопіць вайскова і не знішчыць. Усе гэты унутраны патэнцыял развіцця дзяржавы, яе бяспекі, ён знішчаўся. Усё нацыянальнае абвяшчалася як варожае, і ўсё там савецкае як сваё, ну і плюс рускія са знакам качества. То бок унутраная энергія узмацнення нацыянальнага, яна была знішчана. І Беларусь у большай ці меншай ступені заставалася такім расійскім фарпостам, і незалежна ад таго, як развіваліся адносіны паміж Лукашэнкам, Ельцынамі і Пуцінам, расійская прысутнасць там была, і рэжым Лукашэнка падтрымлівалі заўсёды і пасля 20-го году. То бок Расія коштам Беларусі зрэалізавала свае інтарэсы. Які інтарэс Расіі ва ўкраіне і ў Беларусі? А вельмі просты. Гэта брамы на захад. Без Беларусі і без Украіны Расія стане азіяцкай дзяржавай, абсалютна азіяцкай, зачыненай на захад, нягледзячы на тое, што там ёсць нейкі Калінінград, выхад да Балтыйскага мора, межы з Фінляндыі непасрэдная. Тым не менш, для кантынентальнай, цэнтральнай, заходняй Еўропы гэта галоўнае. Ты ў тэрытарыяльным плане ўжо не будзеш еўрапейскай дзяржавай, ты застанешся перыферыйны. Яшчэ Макіндер казаў, той, хто кантралюе сердце Хартланд, так, то і кантралюе света, што каб кантраляваць Хартланд, то ён у 19-20 годзе трэба кантраляваць ўсходнюю Еўропу, то бок гэты наш рэгіён. Бо гэта фактычна эканамічны мост, эканамічны, сацыяльны, палітычны. І Расія змагаецца за гэты мост, за сваю прысутнасць у Еўропе. Захад гэтага ніколі, акрамя Макіндера і брытанцаў, гэтага не разумеў.
Ну як же, ну можна ж дамовіцца, давайте калідор зробім, там, ну будзем нафту, мы туды тавары, усім будзе добра. Ну гэта ваш ідэалістычны утапійны падыход, ён фактычна і прывёў да ўзмацнення Еўропы. Так, для Беларусь стала вось гэтым коридорам расійскім. Гэта не коридор паміж, як Лукашенко намагаўся там вельмі часта казаць, мы мост паміж усходам і захадам. А гэта ўжо фактычна той мост, ключы ад якога кантралююцца ў Маскве. І з гэтага нічога Лукашенко не можа зрабіць. Мы б, як незалежная самастойная дзяржава, нацыянальна арыентаваная, канешне, з такога геапалітычнага палажэння маглі б скарыстацца, пра што пісалася ў 90-е гады, былі праграмы, можна ўзгадаць Беларускі народны фронт, які прапановаў гэты саюз балта-чарнаморскі. У рэгіянальным кантэксце, у геапалітычным гэта вельмі важна. Але геапалітыка памёрла ў Еўропе разам у той же самы момант, калі Фукуяма напісаў сваю кнігу «Канец гісторыі», там артыкул. Всё, геапалітыка памерла. Яна памерла на захадзе, але яна не памерла на ўсходзе. Яна не памерла ў Расіі. І Расія сыходзіць сваіх інтарэсаў нацыянальных, яны агрэсіўныя, яны дэструктыўныя, але гэта іх інтарэсы. На захадзе, знову, у Еўропы няма агульных нацыянальных інтарэсаў. Толькі бяспека, мультикультуралізм, інтэграцыя, развіццё, так, гэта дае шмат. Але агульнага, бо няма нацыянальнай прасторы еўрапейскай, няма ідэнтычнасці еўрапейскай, як амерыканцы. Так, амерыканцы сфарміраваліся як нацыя, няхай там грамадзянская нацыя, але гэта нацыя, у іх ёсць разуменне сваёй дзяржавы. А Еўропы, еўрапейскага звязу, як дзяржавы не існуе. І спатрэбіцца стагоддзі, каб узнікла вось гэтая тоеснасць, ідэнтычнасць еўрапейская. Яна паволі праяўляецца, але нацыянальная ідэнтычнасць, яна ўсцяж вельмі моцна. Рэгіянальная ідэнтычнасць, нават у нацыянальных краінах, нават у Францыі там некалькі ідэнтычнасцяў. Каталонія, каталонцы, цэлая Басконія, Гасконь, там, розныя мультикультурныя краіны. І няма вось гэтага такога цэнтрастрэмельнага вось такой энергіі. І тым больш погляды розныя на Расію, на ўласныя інтарэсы. Брытанія, вось, якая магла б быць рухавіком еўразвязу, яна, выйшла. Вось мы кажам пра Трампа, так, які там далёка за морем в Злучаных Штатах Амерыкі, так, у некаторай ступені папулістычнымі выказваннямі. Давайте згадаем Кэмерона, так, і згадаем Барыса Джонсона. Навошта вы выбеглі з еўрапейскага звязу? Кажуць, ужо шкадуюць. Ужо так не важна, што вы шкадуеце, дзе ваше разуменне, што гэта на сённяшні дзень, так, можна не пагаджацца і крытыкаваць за тое, што там вось гэта як подых левізны, так. Я не люблю гэтых выказванняў, але ў наратывах такое выкарыстоўваецца. Так будьце больш уплывовымі там, а не выходзьце. 50 хвілін ўжо мы ў стрыме, і скажу шчыра, хутка проста разрадзіцца мой ноутбук, але не магу не запытацца. На тэму Беларусі мы крыху выйшлі, на тэму месца і таго, як Лукашенко сябе адчувае, і на тэму таго, што чакае Беларусь. Вельмі цікавая думка Паўла пра тое, што гэта рэальна дзве розныя перспектывы. У Лукашэнкі все добра, ён можа быццам бы так у нейкай перспектыве ці пры сённяшнім геапалітычным раскладзе больш-менш не хвалявацца, толькі за здароўе засталося яму хвалявацца, да? А вось у Беларусі як нацыі, як краіны у такім раскладзе перспектывы так сабе, да, і сітуацыя цяжкая. Кранемся яшчэ адной навіны апошняга вось часу. Гэта ўрад па канстытуцыі сышоў, той самы прэм'ер-міністр Роман Галоўченко, ён цяпер ужо выканаўца абавязкаў прэм'ер-міністра для забеспячэння там палітычнай стабільнасці, яго міністр выканаўца абавязкаў міністра. Лукашенко замест таго, каб проста прызначыць новы ўрад, ён кажа, што ён хоча стварыць нейкую камісію, якая выпрацавала прапановы для таго, каб вось гэты новы ўрад прызначыць. Навошта ізноў
ну вось гэта я не ведаю, гэта нейкая бачнасць, стварэнне бачнасці палітычных працэсаў. Все роўна що ён прызначыць тых каго хоча. Прычым тут вось камісія? Гэта спроба пайграць у дэмакрата, так, гэта імітацыя. Тым больш, што там дакладна не памятаю, хіба Усебеларускі народны сход таксама ужо там стаў пракладкай, якая таксама мусіць нешта ўзгадняць і прызначаць, да? Прызначаць. Таму, каб вось узмоцніць гэты прынцып дэмакратычнага цэнтралізма, вы тут парайцеся, я вырышу. Лукашенко, ну, вось гэтымі маніпуляцыямі намагаецца паказаць, што гэта урад народнага даверу, што вось не толькі я прызначаю, што у нас новы палітычны парадак, у нас новая палітычная дамова, вы можаце таксама складаць свае прапановы, каго б вы хацелі бачыць там міністрам. Абсалютна ясна, што гэта не мае ніякага практычнага сэнсу, але для таких балонікаў квазідэмакраты, ну, можа пайсці. Як памятаеце, з Канстытуцыі стваралі там дыскусіі, пляцоўкі, ездзілі, збіралі прапановы, якая павінна быць Канстытуцыя на працягу там 2 месяцаў, каб вось дэмакратыя была, каб мы дыскутавалі, што туды была камісія створана, там Воскресенскі быў сваімі прапановамі. Это вось урэчышчы таго, што ў нас значна больш дэмакраты ў Беларусі, чым на Захадзе. Але гэта не можна сказаць, што гэта не працуе. Конечно, гэта працуе. У прапагандысцкім кантэксце ўсё, што нават, скажем, прастору забівае. Вось мы ж пра гэта размаўляем, мы зараз гэта фікцыя, але мы насамрэч пра гэта размаўляем, аналізуем, намагаемся шукаць логіку, эфекты. А паглядзіце, як людзі проста, якія ў Беларусі, якія там чытаюць Белту ці глядзяць гэтых прапагандыстаў, ці ходзяць на прадпрыемства, і ім зараз прыйдзе ідэолог і скажуць, ну давайте, якія там пра вашыя прапановы, каго мы можам зрабіць міністры. Ну і людзі кажуць, ну мы вось нават у нейкім працэсе ўдзельнічаем. Ну да, пасля ім патлумачыць, чаму там таго. Але я нават не пра людзей, якія ўнутры Беларусі, паглядзіце, што робіць, напрыклад, Міжнародны алімпійскі камітэт, да? Яшчэ няма афіцыйнай інфармацыі, але вось у каментары «Зеркалу» яны распавялі, што яны прызналі выбары ў беларускі нацыянальны алімпійскі камітэт, і там фармулёўкі такія, ну, гэтыя людзі, якіх выбралі, да, яны ж не займаюць дзяржаўных пасадаў, да? Значыць, яны не запэцканыя там у нейкіх дзяржаўных злачынствах. Гэта стары... Выбары прайшлі таемна, ну, па працэдуры, да, то бок вось гэтыя довады фактычна яны для заходнікаў нешта важаць і працуюць. Я не ведаю, конечно, які там складнік карумпаванасці, які дазволіў там закрыць вочы на тое, хто такі Віктор Лукашенко там, але фармальна, ну, типа, вот не мае дзяржаўнай пасады, акрамя старшынства НАК. Ну, заўсёды былі пытанні да МАК, так, і ў аспекце там з вайны ва ўкраіне і агрэсіі агульнай Расіі, дачыненні да Беларусі, степень карумпаванасці, таму што там вядомая, якая яна, так, і ўсё гэта крыецца за лозунгамі «спорт па-за палітыкай». Так? Але ну, калі спорт па-за палітыкай, то чаму вы не звяртаеце ўвагу на тых спартоўцаў, якія выступаюць у падтрымку Лукашенка? Ну, калі спорт па-за палітыкай, ну, давайте вы тады маўчыце. Не хадзіце на дзяржаўнае тэлебачанне, не кажыце, як краіна расквітнела падчас кіравання Лукашенка, што Лукашенко пабудаваў тое, Лукашенко пабудаваў гэтае, ну, так гэта ж палітыка. Ну, зрабіце гэтыя фільтры, зрабіце ў дачыненні да рускіх спартоўцаў, фільтры, якія там выходзяць на мітынгі ў падтрымку Лукашенка. Чаму вы гэтага не робіце? Там уваходзяць у ініцыятыўныя групы, давернымі асобамі робяцца. З гуманітаркай. Ну, так давайте, увадзіце гэтыя прынцыпы. Я толькі за. Ну, спорт у Беларусі павінен быць па-за палітыкай. Калі ты толькі з'явіўся на тэлебачанні і сказаў слова пра Лукашенка, ага, займаешся палітыкай, дыскваліфікацыя, як з допінгам.
Ну тады насамрэч будзе тады па-за палітыкай. Ну і наадварот рэпрэсуюць спартоўцаў, прабачце, як не, ну карупцыя гэта ж не толькі тое, што табе там прынеслі, паклалі ў канверце грошы, а карупцыя гэта калі на вышэйшых пасадах стаяць сваякі. Ну на жаль, праблема зараз усяго свету, калі там цягнуцца сваякі, блізкія, цэлыя кланы пачынаюць кіраваць краіну. Тут Кадыраў. Ну я нават не кажу пра ўсход, я нават пра Еўропу кажу, там калі там і ў перыяд кіравання Байдена і ў перыяд кіравання Кеннеді, ну на жаль, такая традыцыя вось яна ёсць, але добра, ну калі ты маеш класіфікацыю, как Роберт Кеннеді, так быў міністрам юстыцыі, так за часоў Джона Кеннеді два браты, ну але калі ты маеш кампетэнцыі, а не тое, што там 16 год табе ўжо героя Расіі даюць. Это зусім іншае. У Беларусі тое ж самае, там з Віктором Лукашенко, з Дмітром Лукашенко, які там усе гэтыя кантралюе поле ігравое. Гэта відавочная карупцыя, тым больш, калі няма дэмакраты. Ну, але я думаю, што і так гэтыя чыноўнікі ад спорта слухаць не будуць. Лічу, што так, вось такі падыход павінен быць. Хаціце там праводзіць ці ўключыць беларускіх спартоўцаў у нейкія алімпійскія гульні, там міжнародныя гульні, асноўная умова, ты не павінен быць палітычна арыентаваны, павінен быць нейтральны. Не падабаецца апазіцыя, окей, але ты таксама не павінен прапагандаваць Лукашенко і рэжым. Все, ты павінен займацца спортам. Конец. Мне здаецца, што такіх проста не засталося. Мы ж памятаем, што спартоўцы падпісалі 5000 там подпісаў было, і там ну рэальна все ад 70-гадовых там вяртаючыся амаль з таго, з чаго мы пачыналі. Чыноўнікі клапоцяцца выключна пра сябе, пра свой заробак, пра свой сацыяльны пакет, пра сацыяльны парашут, што там адбываецца ў Беларусі, колькі там апазіцыянераў з'елі ў Афрыцы, у Угандзе, гэта нікога там не хвалюе. Яны нават на мапе не знойдуць той Беларусі, ці не, ну, можа, зараз ужо знойдуць, хаця мяне вялікі скептыцызм па гэтаму поводу, але адносна Афрыкі, так і мы шмат чаго не ведаем пра Афрыку. Чаму яны павінны звяртаць увагу на тое, што адбываецца ў Беларусі. Так, адбыліся тое, што я казаў, што так, пачнецца перазагрузка пасля выбараў. Перазагрузка ў адносінах. Кепска гэта, ці добра, гэта пытанне, што гэта дасць Беларусь. Безумоўна, перазагрузка шмат чаго дасць Лукашенко. Ці даць гэта штосьці для Беларусі ў сэнсе узмацнення уласнай бяспекі, дыстансаванне ад Расіі, гэта ну, пытанне важнае, але на сённяшні дзень адказ пакуль што адназначны, расійская прысутнасць вельмі вялікая. Ці даць гэта магчымасць? Добра, вы маглі б паставіць на павестку там прызнанне ці ўключэнне НАК у знову вяртанне, але выпусціце там 200 палітзаключоных, выпусціце тых, там не ставіце ультыматумы, но выпусціце групу людзей, але нават гэтага не мог. Вось калі мы кажам пра дэізаляцыю Беларусі, калі мы кажам пра нейкае там зняццё санкцый, гэта не павінен быць вось такое аўтаматычна. Мы такія добренькія взялі, знялі. Гэта павінен быць, як і ў пытанні Украіны, жорсткая размова. Мы гатовыя, але толькі вось выпускаць нават такі гуманітарны падыход. А не проста, што нам гэта добра, мы спорт па-за палітыкай, все, мы знову вяртаемся ў Беларусь. Ну таксама не павінна працаваць у кантэксце вырашэння пытання. Ну так, учора на форуме Касцюшкі чуў такую фразу пра тое, што рэальная палітыка не заключаецца ў тым, каб заключаць сделкі з бандытамі. То бок бандыты ўсё роўна не выканаюць сваіх абяцанняў. Гэта нерэальная палітыка, калі ты робіш вось такія паўмеры. А вось прызнанне беларускага НАК і вяртанне вось гэтых ангажаваных, безумоўна, людзей. Ну, кожнаму, хто увогуле паспрабаваў бы разабрацца ў сітуацыі, відавочная іх ангажаванасць, вяртанне іх у такую міжнародную спартыўную сям'ю, гэта якраз такі вельмі нагадвае заключэнне нейкай сделкі з бандытамі. Дзеля нейкіх вось такіх сіюмінутных
хуткіх выгодаў. Мы вярнулі Беларусь. Гэта праблема вось гэтых двух скрайных падыходаў. Чаму мы зараз вяртаемся да таго, з чаго пачыналі? Бо на працягу 5 год замест таго, каб рацыянальна ацэньваць сітуацыю, узважана падыходзіць, была прынятая парадыгма: мы развалім, уведзем санкцыі, у тым ліку і з боку апазіцыі, уведзем татальныя санкцыі, рэжым падзе. Сфарміравалася бачанне, што санкцыі павінны быць вось гэтым дубінай, які вырашыць усе праблемы. 5 год прайшлі выбары, праблемы не вырашаны. І наступае адкат. Не з той прычыны, што там эфектыўны, неэфектыўны санкцыі, а з прычыны псіхалагічнага разумення. Вы ж нам абяцалі, што хутка, што мы ж туды вось ужо все, уже дэмакратыя будзе праз 5 год, Лукашенко праз года ўжо яго не будзе. І калі еўрапейскім палітыкам на працягу 5 год далбілі, што Лукашенко слабы, што ён заваліцца, все, мы зараз дайце нам то, дайце яшчэ больш санкцый. А потом, калі яны бачаць эфект, што гэтыя ўсе байкі пра што Лукашенко памёр, што яго ўжо там ніхто не падтрымлівае, што ўжо рэжым разваліўся, што там галадаюць, яны пачынаюць несур'ёзна ўспрымаць апазіцыю, увогуле дэмакратычную апазіцыю пачынаюць пасля такіх абсалютна інфантыльных разваг, нереальнай ацэнкі сітуацыі, не крытычнай ацэнкі сітуацыі, а вось такой інфантыльнай. Так вы сказалі, што это працуе, а аказваецца, што не працуе, то што мы будем вас слухаць, давайце. І яны змяняюць падыход абсалютна на супрацьлеглы. Давайце тады размаўляць. Паспрабуем па-іншаму. Нема вось гэтай такой flexible approach, такого гнуткага, нейкага прамежкавага, жорсткія размовы, выпускаеш, мы штосьці даем узамен, давайце кантактаваць, гуманітарны падыход, а не тое, што таксама ў гэтым пытанні ставіць сыходзь, правядзі дэмакратычныя выбары. Ты ж таксама ж павінен разумець, што Лукашенко скажа да пабачэння. Не, мала таго, ён яшчэ і правядзе дэмакратычныя выбары. Он скажа, мы ж правялі, вось паглядзіце, народ пайшоў, прагаласаваў. Я лічу, што нават не на Захадзе праблема ў разуменні Беларусі, праблема ў нашай апазіцыі. У тым, як яна акрэслівае, аналізуе і якія аналізы паказвае там на Захадзе адносна Беларусі. І вось гэтая праблема была заўсёды. А яна грунтавалася выключна такім кароткатэрміновым, вось нам зараз да перамогі не хапае 2 мільярдаў, дайце, мы тут пераможам. І калі Захад, ён пачынае расчароўвацца і у Беларусі, у рэжыме, разумеючы, што трэба з ім дамаўляцца, і ў апазіцыі, як гэта было перад 2020 годам. Цалкам расчараваліся ў апазіцыі. Мы зараз стаім у той жа самай кропцы, дзе былі да 2020 году, калі спынілі фінансаванне апазіцыйным арганізацыямі, медыям, калі іх спрабавалі тады яшчэ зачыніць Белсат і так далей. Все, мы вярнуліся ў тую кропку, з чаго пачыналі. З прычыны вось гэтага інфантылізма апазіцыйнага, замест таго, каб даваць канкрэтны аналіз сітуацыі, што ёсць рызыка, што рэжым так проста не зламаць. Трэба нейкія механізмы дадатковыя, ёсць Расія, трэба гэта ўсё ўлічваць. Сябры... так, у прынцыпе, можна было не спыняць Павла Усова, я просто падумаў, што ён неяк дагаварыў да кропкі, высветлілася, што не, але ладно, ўжо калі я пачаў гаварыць, то скажу, што сённяшні наш стрым, ён прайшоў на такім больш высокім, на геапалітычным узроўні, скажем, мы такія пытанні падымалі больш агульныя, глобальныя, да, але вельмі цікава часам пагаварыць пра гэта. Тым не менш, мы спускаліся на ўзровень канкрэтных краінаў, канкрэтных дачыненняў. І Павел Усаў не быў бы Павлам Усавым, калі б хаця б у канцы не згадаў беларускую апазіцыю, сваю пазіцыю па ёй, сваю крытыку. Мы все апазіцыя, гэта агульная крытыка нас, это не тое, што я аддзяляю сябе ад апазіцыі. Гэта наша агульная праблема, тое, што мы не можам данесці ясную карціну, стварыць аб'ектыўны аналіз. Таму не трэба там, што я стаю па-за межамі
пазіцыйнага кірунку і просто трэба і саміх сябе аб'ектыўна ацэньваць, аб'ектыўна ацэньваць тое, якую інфармацыю мы падаем, бо ад гэтай інфармацыі залежыць, якія рашэнні там прымаюцца. А мы бачым, што інфармацыя, аналізы былі недарэчнымі, неаб'ектыўнымі, адсюль неаб'ектыўная, незразумелая, абсалютна неадэкватная палітыка, падыход захаду не толькі да Беларусі, да Украіны, адсюль глобальныя праблемы, неразуменне Расіі, адсюль тое, што мы маем вайна ва Ўкраіне, маем абсалютна зачынены неототалітарны рэжым і дамінацыю Расіі. Таму аб'ектыўны аналіз, аб'ектыўныя ацэнкі гуляюць у нашай барацьбе, вось этой экзістэнцыяльнай, цывілізацыйнай вельмі важную ролю. Таму я лічу, што на гэта варта звярнуць увагу. Ну і чым яшчэ скончу, гэта не так. Мы ўсё ж такі уяўлялі сабе сітуацыю, калі казалі, што той сёй казаў, што добра было б апынуцца ў 2019 годзе, да? Вось да гэтага ўсяго. Ўсё ж такі мы атрымалі самае горшае ад 19 года. Гэта таксама інфантылізм, вярнуцца ў спячку, матрыцу, замест таго, каб намагацца далей працаваць. Ніводная дзяржава, ніводнае грамадства без змагання не будзе развівацца. Таму, так ввогуле нельга падыходзіць. Мы перажываем новы этап гістарычнага развіцця, гістарычнага існавання Беларусі. Гэта гістарычны працэс. Гісторыя заўсёды ідзе наперад. І трэба гэта разумець, трэба фарміравацца, трэба выходзіць на новы ўзровень і разумець, што раней ці пазней ўсё роўна, і рэжым Пуціна разваліцца, і рэжым Лукашенка, і быць гатовымі для таго, каб кіраваць краінай, а не сядзець у багні і ў камфорце. Прычына, чаму існуе Пуцін і чаму існуе Лукашенка, якраз такі ў тым, што вельмі шмат людзей жыло ў камфорце, не цікавілася рэчаіснасцю і палітыкай. Разумець сітуацыю, кантэкст, я яшчэ дадам. Разумець свае інтарэсы і змагацца за іх. Адзін момант. Калі б знову вярнуліся ў 19 год, Беларусь знову б чакаў бы 20 год. А можна як-небудзь без этого? Без 19-го не было б 20-го і гэтак далей. Без 39-го не было б 41-го, без 41-го не было б 45-го, і ввогуле б свет быў бы зусім іншы, калі б у ім не было Наполеона, Гітлера, Александра Македонскага. Таму трэба разумець сваю роль і сваю задачу ў гісторыі. А для беларусаў гэта якраз такі велізарны шанс гістарычны фарміраваць сваю гісторыю. Вось да чаго мы павінны імкнуцца. Сябры, спадзяюся, што тыдзень пройдзе без нейкіх глобальных страсенняў, і ў наступную сераду мы працягнем гэтую размову, таму што, канешне ж, пагаварыць ёсць пра што. Падзеі адбываюцца, сітуацыя змяняецца, і каментары доктара палітычных навук, кіраўніка Варшаўскага цэнтра аналізу і прагнозу і сябра вольнай Беларусі Паўла Усава, яны заўжды да месца. Дзякуй. Жыве Беларусь. Да пабачэння.